Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Поход. Цікаво, де може бути Покайо? А ось і ён лятає на кораблі. Вітаю, Покайо. Вітаю! Добрий день! Цікаво, а що робить Покайо тепер? Оу, здається, Покайо хоче нам нешто показати? Що там, Покайо? Хо-хо, і що гэта? Ці хтось з вас ведає, що гэта такое? Палатка! Палатка! Так, у палацы можна спаць нават на дварэ. І ў паходзе? Пойдзем у паход, Покайо? Цудоўна, абажаю паходы. Я ў прачуванні. А з намі паляціць хтосьці яшчэ? Я ўжо ведаю, хто гэта будзе. Пата таксама адправіцца ў паход. Супер! Возьмеш з сабой нешта, Пата? Ты правда думаешь, что нам спотребится лейка? Шотка для спины, Пата? Сумняюся, што ў паходзе будзе ванна. Матухны. Вось жа я някемлівы. Можна спытаць? Гэта ўсё, Пата? Цудоўна. Оу, я нешта ўспомніў. Мы столькі усяго спакавалі ў карабель, але не ўзялі нічога паесці. Божачки. Ну, цяпер мы гатовыя? Вітаю, слоня. А што ты возьмеш з сабой, слоня? І ўсё? Толькі мішку? Во як добра. Пора вылятаць. Пакладзі мішку ў багаж, слоня, і наперад. Баюся, мы занадта нагрузілі карабель. Здаецца, за вялікая вага не дазваляе паляцець. Покайо, Пата, як думаеце, што зрабіць, каб карабель паляцеў? Ці хтосьці з вас дапаможа няўдалым падарожнікам? Карабель надта цяжкі і не ўзлятае. Што зрабіць, каб карабель падняўся ў неба? Вырушіць нешта, пакінуць штосьці. Так, добрая думка. Покайо лічыць, што было б някепска пакінуць ванну на зямлі. Покайо, можа, і табе пакінуць халадзільнік? Сябры, я баюся, кожнаму з вас прыйдзецца нешта пакінуць. Гляньце на слоню. Яна пакінула адзінае, што хацела ўзяць.
Яна разумее, што ў паходзе галоўнае добра прабавіць час разам. Паспрабуй. Не. Пакаё. Ты не думаеш, што трэба яшчэ нешта пакінуць? Вось цяпер лепей. Паглядзіце, карабель паляцеў! Мы малайцы. Цяпер карабель адлятае. Ну, прынамсі нам удалося адарваць яго ад зямлі. Але, відаць, ён выправіўся ў паход без нас. Ведаеш, Пакаё, часам не атрымліваецца выбрацца ў паход кудысьці далёка. Але, можа, гэтага і не трэба. Бо найлепшыя сябры побач, і тут усе вашы рэчы. Походы. Толькі паглядзіце. Здаецца, што часам самы сапраўдны паход можна зладзіць там, дзе ты ёсць. Асабліва, калі побач галоўнае, што табе трэба. Твае сябры. Віншую, Пакаё. Да сустрэчы. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!